Здравствуйте. Поважаныя сябры, трэцяе пасяджэнне другой агульнапартыйнай канферэнцыі грамады вучняў 9 класа ў Магілёўскім раённым камітэце аб'яўляецца адкрытым. Дазвольце мне адразу перайсці да свайго даклада. Поважаныя сябры, удзельнікі, госці канферэнцыі. Трэцяе пасяджэнне другой канферэнцыі ў Магілёўскім раённым камітэце, апошняе за ўсю гісторыю другой агульнапартыйнай канферэнцыі. Сёння дэлегаты нашага сходу павінны зацвердзіць асноўныя рашэнні і рэзалюцыю канферэнцыі. Асноўнае пытанне, якое стаіць перад намі, гэта пытанне аб дзейнасці камітэта па школьнай дэмакратыі. Старшыня гэтага органа павінен прадставіць свой даклад, у якім утрымліваюцца характарыстыкі сістэм школьнага самакіравання ў Чэхіі, Расіі, Украіне, Польшчы і гэтак далей. Само пытанне заключаецца ў тым, калі мы будзем заслухваць гэты даклад. Яно, я спадзяюся, будзе вырашана адкрытым галасаваннем у канцы нашага дадзенага пасяджэння. Спяшаюся таксама зазначыць, што з Мінскім гарадскім камітэтам мы зацвердзілі заслухванне даклада аб камітэта па школьнай дэмакратыі на трэцяе пасяджэнне агульнапартыйнай рады. Я не ведаю, як ці згадзіцеся ці вы на гэта, але усё вырашыць, як я ўжо і сказаў, усё вырашыць адкрытае галасаванне. Шаноўныя дэлегаты, таксама я спяшаюся паведаміць усім вам пра вынікі анкетавання чальцоў грамады, дэлегатаў другой агульнапартыйнай канферэнцыі. Яны ўвогуле адлюстравалі той факт, што амаль усе грамадаўцы вучацца ў дзень на 6 урокаў, па 6 урокаў, і мала удзельнічаюць у школьным жыцці. Вось адна з асноўных праблем. Поэтому грамада вучняў 9 класа пачынае працу над павелічэннем адсоткаў удзельнікаў жыцця у кожнай школе. Таксама дазвольце мне падзякаваць усім чальцам нашага аб'яднання, усім дэлегатам канферэнцыі, якія дапамагалі нам у агульнай справе і дапамагалі будаваць грамаду вучняў. Дякую. Поважаныя сябры, зараз мы пераходзім да галасавання. Рэзалюцыя. Дазвольце мне першай справы зачытаць вам тэкст рэзалюцыі, за якую мы будзем потым галасаваць. Другая агульнапартыйная канферэнцыя у выніку сваёй працяглай працы выканала наступныя задачы. Першае. Аб'яднанне спосабам правядзення дадзенай канферэнцыі двух мясцовых камітэтаў грамады. Другое. Пошук неабходных рашэнняў для пастаўленых мэтаў у грамадзе вучняў. І трэцяе. Рашэнне агульнапартыйных праблем у нашым аб'яднанні. З адказнасцю мы, у асобе нашай грамады, заяўляем пра паспяховае знаходжанне рашэнняў большасці праблем, якія стаяць перад грамадой. Поважаныя дэлегаты, прашу галасаваць. Хто за дадзены тэкст рэзалюцыі, прашу падняць рукі. Адзінагалосна дзякуй. І дазвольце мне перайсці да выніковых рашэнняў нашага сённяшняга пасяджэння і ўвогуле другой канферэнцыі у Магілёўскім раённым камітэце.
Першае, канешне, гэта заслухванне даклада старшыні камітэта па школьнай дэмакратыі. У нас ёсць два варыянты. Першы гэта правядзенне трэцяга пасяджэння агульнапартыйнай рады і вынясенне гэтага пытання на павестку дня пасяджэння. І другое правядзенне чацвёртага пасяджэння нашай канферэнцыі ўжо ў Магілёўскім раённым камітэце. Калі ласка, за які вы варыянт? За першы ці другі? Першы. Ну, давайте проголосуем. Хто за першы варыянт, за правядзенне трэцяе пасяджэння агульнапартыйнай рады, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякуй. Паважаныя сябры, апошняе рашэнне. Сённяшняе наша рашэнне датычыцца усіх рашэнняў другой агульнапартыйнай канферэнцыі. У Мінску таксама прысутнічалі вусныя выступы, на якіх дэлегаты шмат чаго сказалі, шмат чаго было зроблена па гэтых пытаннях. І я прапаную зараз прагаласаваць за зацверджанне усіх рашэнняў, усіх пасяджэнняў другой канферэнцыі. Прашу галасаваць. Хто за гэтае рашэнне, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякуй. Паважаныя сябры, паважаныя госці і дэлегаты канферэнцыі. Падыходзіць к канцу нашай канферэнцыі. Спадзяюся, што вынікі яе будуць карысны для ўсіх, і для чальцоў грамады, і для ўсёй грамады ўвогуле. Я лічу, што ўсе пастаўленыя перад намі задачы выкананы з поспехам. Дазвольце мне яшчэ раз падзякаваць усім, хто прымаў удзел у падрыхтоўцы і правядзенні другой агульнапартыйнай канферэнцыі. Дазвольце мне, паважаныя сябры, другую агульнапартыйную канферэнцыю грамады вучняў 9 класа аб'явіць закрытай. Дякую.